Припинок. Брызкое пиво. Наступний припинок. Бел колер мед. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны припинок. Бел колер мед. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 20. Припинок. Бел колер мед. Наступны припинок. Дворнікава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны припинок. Дворнікава. Припинок. Дворнікава. Наступны припинок. Акімачкіна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны припинок. Акімачкіна. Припинок. Акімачкіна. Наступны припинок. Пошта. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны припинок. Пошта. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припинок. Пошта. Наступны припинок. Адамкоўская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны припинок. Адамкоўская. Припинок. Адамкоўская. Наступны припинок. Прыгарадная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны припинок. Прыгарадная. Паважаныя пасажыры, будьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Припинок. Прыгарадная. Наступны припинок. Вясёлая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны припинок. Вясёлая. Припинок. Вясёлая. Наступны припинок. Брэсцкіх дывізій. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны припинок. Брэсцкіх дывізій. Припинок. Брэсцкіх дывізій. Наступны припинок. Маставая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны припинок. Маставая. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 20. Припинок. Маставая. Наступны припинок. Парк 1 мая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны припинок. Парк 1 мая. Припинок. Парк 1 мая. Наступны припинок. Тэатр. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны припинок. Тэатр. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Тэатр. Наступны прыпынак. Музей выратаваных каштоўнасцей. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Музей выратаваных каштоўнасцей. Прыпынак. Музей
выратаваных каштоўнасцей. Наступны прыпынак – інтурыст. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – інтурыст. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Прыпынак – інтурыст. Наступны прыпынак – Белтелекам. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Белтелекам. прыпынак. Белтелекам. Наступны прыпынак – бульвар Шаўчэнкі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – бульвар Шаўчэнкі. Прыпынак – бульвар Шаўчэнкі. Наступны прыпынак – Варшаўскае шаша. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Варшаўскае шаша. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Прыпынак – Варшаўская шаша. Наступны прыпынак – Сальнікава. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Сальнікава. прыпынак. Сальнікава. Наступны прыпынак – падсобная гаспадарка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – падсобная гаспадарка. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена ўваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 20А. Прыпынак – падсобная гаспадарка. Наступны прыпынак – прыбузская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – прыбузская. Прыпынак – прыбузская. Наступны прыпынак – валынка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – валынка. Прыпынак – валынка. Наступны прыпынак – Вуліца Старадарожная. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Вуліца Старадарожная. прыпынак. Вуліца Старадарожная. Наступны прыпынак – Вуліца Нектарная. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Вуліца Нектарная. прыпынак. Вуліца Нектарная. Наступны прыпынак – Вуліца Старадарожная. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Вуліца Старадарожная. Аўтобус рухаецца ў напрамку. паўднёвы гарадок. Прыпынак – Вуліца Старадарожная. наступны прыпынак – форт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – форт.
Припинак Форт. Наступний припинак Аркадія. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинак Аркадія. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак Аркадія. Наступны прыпынак Бэзавая. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок Бэзавая. Припинок Бэзавая. Наступний припинок Гершоны. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Гершоны. Автобус рухается по маршруту номер 20А. Припинок Гершоны. Наступний припинок Озерное. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Озерное. Припинок Озерное. Наступний припинок Цагляная. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Цагляная. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Припинок Цагляная. Наступний припинок Ковельская. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Ковельская. Припинок Ковельская. Наступний припинок Жукова. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Жукова. Припинок Жукова. Наступний припинок Паўднёвы гарадок. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Паўднёвы гарадок. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Паўднёвы гарадок. Канцавы прыпынак.